Ці задумваліся вы калі-небудзь, што кожны куточак нашай зямлі мае свае таямніцы, свае гісторыі. Яны схаваны ў назвах вёсак, рэк, азёр і літаральна уплецены ў сам наш краявід. А кожная назва на карце – гэта ж не проста слова. Гэта як рэха даўніх падзей, чалавечых лёсаў і старажытных вераванняў. І яны чакаюць, каб іх нарэшце пачулі. І вось сёння мы якраз і адправімся ў такое падарожжа. А правадніком у нас будзе не звычайная карта, а нешта больш цікавейшае – старонкі унікальнага альбома. Яго стварылі ўдзельнікі творчага праекта «Арт-лабараторыя. Ажыўшы легенды роднага краю Сенеччыны», што знаходзіцца ў беларускім Паазер'і, а дакладней у Віцебскай вобласці. Ну што, давайце пагартаем альбом разам. І наш першы прыпынак – гэта самыя-самыя старажытныя легенды. Тут мы паспрабуем зразумець, як нашы продкі тлумачылі сабе свет і якія важныя урокі яны хавалі ў сваіх, на першы погляд, простых гісторыях. Вы ведаеце, што такое этыялагічныя легенды? Можа гучыць трошкі па-навуковаму, але насамрэч усё проста. Гэта, па сутнасці, была першая спроба адказаць на пытанне «Чаму і адкуль?». Чаму вось гэта гара так называецца, а чаму ў гэтай крыніцы вада гаючая? І гэтыя тлумачэнні былі зусім рознымі. З аднаго боку, такія велічныя паданні, як пра змяіную гару, дзе добры чорт біўся са злым змеем, каб абараніць людзей. А з іншага гісторыі павучальныя і папераджальныя, і вельмі жыццёвыя. Напрыклад, пра рыбакоў, якія, каб сагрэцца, сталі танцаваць на тонкім лёдзе. Ну і возера іх проста паглынула. З таго часу яго і называюць рыбакоўскім. Проста і зразумела. А вось яшчэ адна гісторыя, ад якой, шчыра кажучы, аж мурашкі па скуры. Старэйшыя казалі моладзі: «Будзьце пільнымі». Але хто ж іх паслухаў? Ворагі напалі знянацку, і там, дзе павінен быў гучаць смех, пралілася кроў. Кажуць, багі ператварылі іх душы ў птушых кулікоў, і цяпер іх трывожны, такі сумны крык над вадой – гэта вечны напамін пра тое, чым можа абярнуцца легкадумства. А часам, ведаеце, практычнасць спалучалася з вобразнасцю. Было ў адным месцы балота, дзе знікалі людзі. Але ж знайшоўся смальчак, які ўзяў і замерыў гэту небяспечную зямлю. І калі ён намаляваў яе план, усе ахнулі. Абрысы балота ў дакладнасці паўтаралі форму велізарных штаноў. Так і з'явілася назва «Маргойскія штаны». Гучыць смешна, але гэта і суровы напамін. Прырода – гэта карта, якую трэба ўмець чытаць. Але ж гэта ўсё пра стыхіі, пра перасцярогі. Зараз давайце паглыбімся ў легенды больш асабістыя, якія паказваюць, што было важна для людзей. Дабрыня, сумленнасць і, канешне, справядлівасць. Гэта такая, ведаеце, класічная, амаль казачная гісторыя. Злая мачыха, добрая пачарыца. І вось у самы цяжкі момант дзяўчыне дапамагае яе любімая кароўка. У выніку ўсё заканчваецца добра. За сваю спагаду яна атрымлівае ўзнагароду – шчаслівае каханне. А мястэчка атрымала назву Ліпна у гонар прыгожых ліп, які пасадзіў яе муж. Фальклор. Ён жа вельмі любіць выкарыстоўваць вобразы жывёл, каб паказаць нашы чалавечыя рысы. У гэтай легендзе птушкі судзяць вераб'я, нібыта закрадзенае зерне. Гэта такая байка пра хітрасць і сумленнасць. Але самае цікавае, што суд гэты адбываўся пад старажытным дубам, які называўся Савініч. З цягам часу ад яго і пайшла назва вёскі. Але, канешне, легенды – гэта не толькі казкі з добрым канцом. Яны адлюстроўваюць усё жыццё, у тым ліку і трагедыя. У гісторыі пра Магілёўку зайздрасць і крыўда сябровак да прыгажуні выклікалі гнеў самой прыроды. Узнік бяздонных вір, які назаўжды паглынуў закаханы. Бачыце, гэта паданне не проста гісторыя. Гэта такі маральны компас, які вучыць спагадзе і паказвае, да чаго могуць прывясці дрэнныя ўчынкі. Ведаеце, што самае дзіўнае ва ўсім гэтым? Гэта пачуцці, гэта падзеі, гераізм, кемлівасць. Яны не проста застаюцца ў памяці, яны літаральна ўрастаюць у зямлю, становяцца сапраўднай кнігай гісторыі. Вось проста паслухайце, як гучыць. Багушэўск. За гэтай назвай не проста ступкова, за ёй стаіць вялікае каханне палкоўніка Багушэўскага. Ён аддаў частку сваёй зямлі пад чыгунку, але з адной умовай. Станцыя будзе насіць імя яго каханай жонкі – Багушэўская. Уяўляеце? І гэта ж выдатны прыклад таго, як асабістая гісторыя становіцца часткай агульнай спадчыны. А вось гісторыя пра, скажам так, сацыяльную справядлівасць. Адстаўны салдат Машхан ведаў, калі людзі галодныя, любая хітрасць дапушчальная. Ён абвёў вакол пальца прагнага пана і накарміў работнікаў, якія будавалі яму дом.
Злыдзень ты, Машкан, і ўсе вы тут машканы, крычаў у лютасці ашуканы багацей. Але для людзей гэты ўчынак стаў сімвалам справядлівасці і даў назву цэлому паселішчу. І што важна, гэтыя легенды не толькі пра сівую даўніну. Вось, напрыклад, Зэнева гара. Гэта пранізлівая гісторыя пра простага селяніна Зэня, які разам з сям'ёй дапамагаў партызанам, пакуль здрада не абарвала іх жыццё. А гара, названая ў яго гонар, стала вечным помнікам мужнасці. Гісторыя кахання, справядлівасці, самаахвярнасці. Кожная з іх паказвае, што геаграфічная назва – гэта не проста слова. Гэта помнік, захаваны ў памяці народа і самой зямлі. Ну вось, наша вандроўка па старонках гэтай жывой гісторыі падыходзіць да канца. Але самае галоўнае трэба зразумець, што гэтыя гісторыі не проста існуюць у кнігах, яны працягваюць жыць. І ёсць адна фраза з праекта, якая трапляе проста ў кропку. Легенды не сыходзяць у мінулае, яны жывуць з намі і становяцца часткай нашай будучыні. Мы не проста убачылі мінулае, мы нібы удыхнулі ў яго жыццё. Мы прайшлі шляхам герояў легенд, убачылі, як вера ў дабро перамагае злыя сілы і як імёны простых людзей становяцца імёнамі мясцін, населеных пунктаў. А жыўшы легенды – гэта не толькі творчыя работы, якія мы паказалі, гэта тыя пачуцці, якія застануцца з намі. Падарожжа па легендам Сенеччыны скончылася. Няхай яно стане для ўсіх заклікам. Азірніцеся вакол, пачуйце гісторыю ўласных мясцін, якія чакаюць менавіта вашай увагі.